Таму трошкі яшчэ пачакаем і хутка будзем пачынаць. Дзякуй, хто далучыўся. Вітаю! Вы далучыліся да прэзентацыі вынікаў даследавання вобраз Беларусі, што пішуць замежныя СМІ і як на гэта ўплывае дыяспара. Даследаванне праведзена Цэнтрам новых ідэй. Падчас прэзентацыі вы даведаецеся, як пра Беларусь пішуць замежнікі, каго больш узгадваюць і як пішуць пра беларусаў. І таксама, як дыяспара можа уплываць на вобраз Беларусі. Вынікі даследавання прэзентуюць Леся Руднік, дырэктарка і даследчыца Цэнтра новых ідэй, а таксама Геннадзь Коршунаў, старшы даследчык Цэнтра новых ідэй. Мяне завуць Наталья Ганціевская, я прадстаўляю прэс-клуб Беларусь і мадарую прэзентацыю. Спачатку будзе прэзентацыя вынікаў даследавання, а потым сесія пытанняў і адказаў. І зараз перадаю слова Лесе Руднік. Леся, калі ласка. Добры дзень, паважаныя калегі. Дзякую ўсім, хто далучыўся да сённяшняй прэзентацыі. Мы з радасцю пастараемся зрабіць яе кароткай і карыснай. Адразу адзначу, што гэта даследаванне складваецца з двух частак, то бок гэта па факце два асобных даследавання. Адно гэта маніторынг таго, як асвятляюць Беларусь замежныя СМІ, а другое гэта інтэрв'ю з прадстаўнікамі дыяспары, якія непасрэдна займаюцца ўплывам на фармаванне вобразу нашай краіны за мяжой. І я прадстаўлю першую частку, гэта маніторынг, і пасля гэтага Геннадзь Коршунаў перайдзе тады да другой нашай часткі, да прэзентацыі інтэрв'ю. Геннадзь, калі можаш, падзяліся, калі ласка, прэзентацыяй, і я пачну тады прэзентаваць. Адразу можна адзначыць, што гэта даследаванне мы робім не ў першы раз. Маніторынг СМІ і асвятленне Беларусі мы робім ужо трэці раз запар, і гэта даследаванне, якое мы хутчэй маніторынг, чым даследаванне, бо мы ў першую чаргу спрабуем акрэсліць тыя трэнды, тыя тэндэнцыі ў асвятленні Беларусі, якія назіраліся за апошнія 3 гады. Аднак сёння мы сфокусуемся на апошняй часткі. Традыцыйна даследаванне пакрывае перыяд з паловы года да наступнай паловы наступнага года. То бок гэта значыць, калі мы глядзім на 2022-2023 год, мы глядзім на перыяд з 14 ліпеня 2022 года до 14 ліпеня 2023 года. На ілюстрацыі вы, я думаю, можете бачыць візуалізацыю вынікаў нашага маніторынга за гэты год. На жаль, імідж Беларусі ў замежных СМІ у першую чаргу прадстаўляецца праз прызму беларускіх уладаў, праз персаналіі і ілюстрацыі артыкулаў вобразамі і карцінкамі Лукашенка. Пра гэта мы пагаворым крыху пазней, а зараз давайце тады перайдзем коратка да метадалогіі. Мы разглядзелі ў гэтым годзе усе артыкулы, которые тычыліся Беларусі, якія былі апублікаваныя ў тых медыа, якія вы бачыце на слайдах. Адпаведна, вы бачыце, што гэта даволі вялікая з аднаго боку выбарка для ручнога аналізу, бо кожны з артыкулаў мы вычытваем
Цалкам гэта не машынны аналіз. Аднак пры гэтым варта адразу дадаць, напэўна, дысклеймер, што гэтую выбарку мы не можам назваць статыстычнай рэпрэзентатыўнай, то бок гэта хутчэй ілюстрацыя трендаў, якія мы можам заўважаць у буйных медыа розных краінаў. Наша каманда, якая складалася з 10 чалавек, цягам некалькіх месяцаў аналізавала ўсе артыкулы, якія выходзілі за акрэслены перыяд, і мы спрабавалі паглядзець, праз якія падзеі міжнародныя СМІ асвятлялі Беларусь. Таксама каго СМІ называюць прэзідэнтам Беларусі. Акрамя таго, мы звярнулі ўвагу на тое, хто з'яўляецца галоўным героем артыкулаў замежных выданняў. Метад, як ужо коротка акрэсліла, гэта неаўтаматызаваны контент-аналіз 20 замежных СМІ. Мы прытрымліваемся метадалогіі Маргет Шраер, пра гэта можна больш падрабязна пачытаць у нашым даследаванні, і калі камусьці цікава будзе дэталёва, можна здаць гэтае пытанне мне, і я тады патлумачу, як канкрэтна мы дзейнічаем з гэтым метадам. І калі пераходзіць да вынікаў маніторынга, то першае, што можна азначыць, што мы звярнулі ўвагу на тое, у якім кантэксце увогуле акрэсліваецца Беларусь. У першую чаргу абраныя выданні апісвалі краіну ў артыкулах праз тэматыку вайны. Палітычны крызіс і ўнутраная палітыка, а таксама культура займалі крыху меншае месца. Можам рухацца далей, і гэта агульны вобраз беларусаў. У параўнанні з мінулым маніторынгам мы бачым, што даволі моцна змяніўся вобраз беларусаў, то бок у 46% мы бачым такі тренд, што беларусаў называюць агрэсарамі альбо адпаведнікамі гэтаму слову. Найбольш гэта характэрна для польскіх і украінскага выдання, найменш характэрна для брытанскага. Акрамя таго, беларусаў таксама акрэсліваюць як ахвяраў ці закладнікаў рэжыму. Зменшылася колькасць артыкулаў, якія называюць беларусаў смелым народам. Гэта, зразумела, тлумачыцца проста кантэкстам, у якім асвятляецца Беларусь, бо праз прызму вайны, пратэсты і падзеі 2020 года відавочна ўжо спадаюць у павестцы замежных СМІ. Калі глядзець на вобраз беларусаў унутры краіны, то тут заўважна ёсць розніца паміж тым, як асвятляюць беларусаў агулам і беларусаў унутры краіны. Вось такая цікавая заметка, мне падаецца тут, это пра тое, што 60% артыкулаў называюць беларусаў унутры краіны, менавіта калі дадаецца гэтае азначэнне пра тое, што гаворка пра беларусаў унутры краіны, іх апісваюць як ахвяраў рэжыму. Таксама мы заўважылі, што ў параўнанні з мінулым годам павялічылася колькасць апісанняў беларусаў як прыхільнікаў Расіі. То бок у мінулым маніторынгу мы нават не змаглі набраць значны адсотак, ці 1, ці 2, нават 1%, падаецца, не было такога значэння. У гэтым годзе мы бачым даволі відавочна гэты тренд. 26% прааналізаваных артыкулаў ўсё ж такі называюць беларусаў прыхільнікамі Расіі. Таксама важна сказаць, што гэтае меркаванне ўсё ж больш сустракаецца зноў ж такі у польскіх і украінскіх СМІ. І што цікава, у нас у маніторынг трапіла адно японскае выданне, там таксама гэта вельмі частае акрэсліванне беларусаў у замежных артыкулах. Калі мы паглядзім далей на вобраз дыяспары, мы бачым, што у першую чаргу у дачыненні да беларускай дыяспары узгадваюцца, напрыклад, лічбы беларусаў, якія эмігравалі. Таксама ўзгадваюцца акцыі беларусаў за мяжой. Мы бачым, што 23% гэтых артыкулаў таксама ўзгадваюць праблемы легалізацыі беларусаў за мяжой. Аднак агулам, калі паглядзець на колькасць артыкулаў пра беларускую дыяспару, то мы бачым, што і іх колькасць таксама зніжаецца. То бок у гэтым годзе у выбарцы было толькі 3% артыкулаў, якія тычыліся беларускай дыяспары. І зноў жа такі, калі мы паглядзім на розніцу паміж краінамі, то мы бачым, што акцыі, напрыклад, часцей за ўсё ўзгадваліся ў амерыканскіх медыа, а пытанні легалізацыі больш фігуравалі ва ўкраінскім і ў польскіх выданнях. Можам ісці далей.
тут, напэўна, даволі цікавая частка, на якую мы звяртаем увагу ўжо трэці наш маніторынг. Мы бачым, што найбольш папулярнымі героямі у замежных выданнях у прааналізаваны перыяд сталі наступныя актары. Гэта, па-першае, улады і рэжым, і таксама гэта асоба Лукашэнкі. Акрамя таго, даволі шмат казалі пра стасункі Лукашэнкі і Пуціна, што таксама Recording in progress. відавочна абгрунтоўваецца кантэкстам вайны і рэгіянальнага канфлікта, таму стасункі Лукашэнка і Пуціна даволі часта ўзгадваліся. Найменш заўважнымі тэмамі сталі тое, што ў нас было ў мінулых гадах даволі, скажам, папулярнай тэмай, гэта ўзгадкі беларускіх добраахвотнікаў, партызанаў рэйкавых, валанцёраў, якія працуюць з падтрымкай Украіны, і таксама вобраз беларусаў замежжа. Мы таксама бачым, што вобраз Святланы Ціхановскай ці ўзгадкі Святланы Ціхановскай былі крыху ніжэйшыя, чым у мінулы раз, і мы бачым, што значна менш Ціхановская ўзгадваецца ў параўнанні з Лукашэнка. Артыкулы часта падаюць Беларусь увогуле як краіну, такую вось сатэліт Расіі, якая уступіла ў агрэсію супраць Украіны. І вельмі часта абмінаюцца падзеі 2020 года, што з'яўляецца даволі вялікай розніцай з нашым, напрыклад, першым маніторынгам, калі вельмі шмат артыкулаў пісалі пра журналістаў пісалі пра пратэсты і падзеі пасля пратэснага руху. Наблізімся крыху далей пра асобу Лукашэнка і паглядзім на тое, як яго называлі замежныя медыа. Як мы бачылі, Лукашэнка ўзгадваецца ў 30% прааналізаваных артыкулаў, і часцей за ўсё яго называюць два варыянты: альбо прэзідэнт, альбо дыктатар. Прэзідэнтам яго часцей за ўсё называлі ў выданнях з Японіі, у выданні адным, у выданнях у Францыі, у ЗША і ў Вялікабрытаніі. Як нелегітымнага прэзідэнта Лукашэнку абазначалі ў палове украінскіх артыкулаў. Менавіта такая фармулёўка была ва ўкраінскіх артыкулах папулярная. Эпітэты дыктатар і аўтакрат часцей за ўсё выкарыстоўваліся ва ўкраінскіх таксама выданнях і яшчэ ў польскіх. А ў Германіі Лукашэнку называлі лідарам ці кіраўніком Беларусі. Вось гэта 60% ад агульнай колькасці нямецкіх артыкулаў. Але калі агулам паглядзець на карцінку, то мы бачым, што ёсць розныя варыяцыі. Тут насамрэч можна было б для роўнага супастаўлення гэтых варыянтаў скласці і дыктатар, і нелегітымны прэзідэнт у адной, і ў прынцыпе тады можна было б сцвярджаць, што ўсё ж такі большая колькасць артыкулаў называе Лукашэнку негатыўнымі нейкімі, акрэслівае Лукашэнку негатыўна, і крыху менш называюць яго прэзідэнтам. Аднак калі разбірацца канкрэтна па словах, па катэгорыях, то вось мы бачым, што прэзідэнт у гэтай раскладцы дамінуе. Калі гаворка ідзе пра улады Беларусі, то замежныя медыа часта малююць вобраз іх як агрэсараў, асобаў і установаў, якія нясуць пагрозу суседзям, а таксама жорстка кантралююць беларускае грамадства. Нейтральны вобраз уладаў у Беларусі быў адзначаны толькі ў 7% артыкулаў. У большасці гэта негатыўнае акрэсліванне. Аспекты, якія закранаюць міжнародныя выданні, гаворачы пра улады ў Беларусі, тычацца ў асноўным санкцый супраць рэжыму Лукашэнкі, таксама пагаршэнне стасункаў паміж рэжымам у Беларусі і Захадам. У кантэксце адносін з Украінай Лукашэнка часцей за ўсё апісваецца як пагроза. Акрамя таго, аўтары артыкулаў польскіх, брытанскіх, украінскіх выданнях крытычна звяртаюць увагу на тое, што Украіна падтрымлівае гандлёвыя стасункі з рэжымам Лукашэнкі на пачатку вайны, падтрымлівала. І калі акрэсліваюць стасункі Лукашэнкі і Пуціна, і гэта, напэўна, у нас ёсць на наступным слайдзе, то іх называюць у асноўным сяброўскімі. Гэтага не было на слайдзе, но добра. Стасункі Лукашэнкі і Пуціна ў асноўным апісваюцца як сяброўскія. У мінулых выданнях гэта часта была характарыстыка Лукашэнкі як марыянеткі Пуціна. Зараз мы бачым, тэндэнцыі крыху змяняюцца. Паглядзім бліжэй на апісанне Святланы Ціхановскай
У асноўным, як вы бачыце ілюстрацыю на слайдзе, яе называюць лідаркай дэмакратычных сілаў. Таксама ёсць іншыя ўзгадкі, такія як былая кандыдатка ў прэзідэнткі, актывістка ці проста імя без пасады. І незначная колькасць артыкулаў ад тых, што мы прааналізавалі, называюць Святлану Ціханаўскую прэзідэнткай ці прэзідэнт-электам. І, канешне, тут варта сказаць, што для медыа, напэўна, дыпламатычныя візіты, можа быць, з'яўляюцца не такой важнай інфармацыйнай нагодай, аднак таксама даволі часта артыкулы пра Ціханаўскую датычацца і яе візітаў, аднак большая з іх частка датычыцца яе ўсё ж такі персанальнай гісторыі, персанальнага вобразу і як бы такога шляху да палітыкі. Што тут можна яшчэ сказаць, это тое, што Ціханаўскую зрэдку яшчэ апісвалі як праваабарончую актывістку, аднак такія артыкулы складаюць зусім незначную колькасць, менш за 1%. Аднак такія выпадкі таксама сустракаюцца. Ідзем далей і паглядзім на тое, як у кантэксце вайны узгадваліся беларусы і Беларусь. Мы ўжо казалі пра тое, што вайна стала адной з цэнтральных падзеяў, праз якія асвятлялася Беларусь у міжнародных СМІ ў дадзены перыяд аналізу. У адрозненне ад мінулага году, аднак, міжнародныя СМІ фокусаваліся не столькі на саўдзеле рэжыму Беларусі ў расійскай ваеннай агрэсіі супраць Украіны, колькі на больш канкрэтных падзеях і навінах. Напрыклад, такія падзеі, якія можна вылучыць, гэта мяцеж Прыгожана, уключанасць Лукашэнкі ў гэтыя падзеі, калі яму надавалі пэўную ролю ці прыпісвалі пэўную ролю у гэтых падзеях, як медыятара альбо, наадварот, як марыянеткі Пуціна. Акрамя таго, СМІ абмяркоўвалі тэму пастаўкі ядравай зброі ў Беларусь. Як у мінулым маніторынгу мы таксама звярнулі ўвагу на тое, як асвятлалася стаўленне украінцаў да беларусаў у кантэксце вайны. У траціне артыкулаў агучваўся тэзіс аб тым, што беларусы ўсё ж такі падтрымліваюць Украіну ў вайне. Адметна, аднак, што за год на 10% павялічылася доля артыкулаў, якія сцвярджаюць, што большасць беларусаў падтрымліваюць Расію. У мінулым маніторынгу гэта лічба была менш за 1%, у гэтым ужо 11%. Часцей за ўсё гэта меркаванне выказвалася зноў ж такі ў польскіх і ў украінскіх выданнях. Аднак тут важна дадаць, што украінскія і польскія выданні ў нас з самага пачатку не змяняліся, то бок з мінулага маніторынгу не змяняліся, таму гэтай лічбы сапраўды можна параўноўваць і можна сцвярджаць, што як мінімум у польскіх і украінскіх выданнях гэты імідж крыху пагоршыўся, то бок меркаванне пра тое, што беларусы больш падтрымліваюць Расію ў вайне, сапраўды ёсць. Паглядзім яшчэ на адзін аспект, і гэта рэпрэсіі. Рэпрэсіі – гэта тэма, якая была вельмі папулярнай у нашым першым маніторынгу. Замежныя журналісты шмат пісалі пра рэпрэсіі ў Беларусі, пісалі пра канкрэтных асобаў, пра канкрэтных палітзняволеных, пра рэпрэсіі супраць журналістаў, супраць палітычных актывістаў і палітыкаў. Аднак зараз мы бачым, што рэпрэсіі ў першую чаргу апісваюцца ў агульным такім кантэксце, то бок згадваецца проста факт таго, што ў Беларусі зараз працягваюцца рэпрэсіі, і гэта іх розныя фарматы палітычныя, эканамічныя, ціск на сваякоў і гэтак далей. Журналісты таксама асабіста звяртаюць увагу на рэпрэсіі супраць журналістаў, узгадваюцца таксама рэпрэсіі супраць рэйкавых партызан. Даволі моцна знізілася таксама колькасць артыкулаў, якія кажуць пра, напрыклад, прызнанне медыа экстрэмісцкімі, пра блакаванне, пра закрыццё, пра абмежаванне інфармацыйнай прасторы. Пра гэта інфармацыі не так шмат, як у мінулых маніторынгах. Ну і можна тады пайсці далей коратка да вынікаў гэтай часткі. Што важна адзначыць, што зноў ж такі тое, з чаго мы пачыналі нашу прэзентацыю, увага да Беларусі працягвае змяншацца. Гэта адлюстроўваецца і ў колькасці артыкулаў, якіх гэтым разам нашмат менш. А я адзначу, што мы берем усе артыкулы, якія трапляюць у нашу выбарку па ўвогуле ўзгадках нашай краіны альбо людзей з нашай краіны. І
Таксама гэта адлюстроўваецца ў больш павярхоўным асвятленні падзеяў. То бок наша даследчая каманда адзначыла, што глыбіня пакрыцця праблемаў і гісторыі з Беларусі яна нашмат больш нізкая ў гэтым годзе, чым у мінулых гадах. І вось калі да колькасці артыкула, таксама мы бачым, што ў некаторых выданнях, которые траплялі ў маніторынг 3 год, колькасць артыкулаў пра Беларусь знізілася ў 5 разоў. Гэта таксама тычыцца, у першую чаргу гэта тычыцца, напрыклад, нямецкіх выданняў. Што важна адзначыць яшчэ, гэта тое, што нягледзячы на тое, што ў 23 годзе палітыкі Польшы і Швецыі называлі Святлану Ціханаўскую прэзідэнткай-электам, большасць медыа апісваюць яе ўсё ж такі як актывістку ці лідарку беларускіх дэмакратычных сілаў. Ну і, напэўна, важна дадаць яшчэ тое, што з'явіўся вось гэты новы тренд, што беларусаў называюць прыхільнікамі Расіі. У проста заключэнне сваёй часткі таксама дадам, што, напэўна, колькасць артыкулаў, якую мы прааналізавалі, калі б яна была большай, калі б у нас было больш, скажам, чалавечых рэсурсаў на рэалізацыю такога больш буйнога маніторынгу, напэўна, мы б змаглі больш сказаць пра, напрыклад, тренды ў апісанні Лукашэнкі як прэзідэнта ці дыктатара. Таму ўсё ж такі гэта такія папярэднія нейкія рысы, якія мы адзначылі. Аднак я думаю, што ўсё ж такі пры новай нагодзе, пры новым узбуджэнні беларускага грамадства і пры новых нейкіх падзеях больш дэмакратычнага характару ці проста больш яркіх, яскравых падзеяў, гарачых, гэтая карціна можа змяніцца адразу. І зараз перадаю тады слова Геннадзю. Дякую, Леся. Щиро радий вітати усіх, хто зайшов на нашу презентацію. Я розкажу про виніки якісного дослідження, яке проводилося методами глибинних інтерв'ю, ось літерально у лютому-церковіку 24-го года. Ми охопили 3 країни, де більш за все представників білоруської діаспори, це Польща, Литва, Грузія. Апытана было 12 актывістаў, але за конт таго, што некаторыя пажылі даволі працяглы час у некаторых краінах, у нас атрымалася умоўна 15 крыніц па 8 па Польшчы, 4 па Літве і 3 па Грузіі. Што мы атрымалі? Па-першае, тое, што ў краінах з новай беларускай дыяспары адзінага вобраза Беларусі як такога не існуе. І гэта, зразумела, што ў розных краінах вобраз Беларусі розны, але мы маем на ўвазе зараз той факт, што ёсць як мінімум 3 розныя семантычныя наборы, узаемазвязаныя, але асобныя. Па-першае, Беларусь як дзяржава і рэжым Лукашэнкі, асобна беларускае грамадства і дыяспара як яго актыўная частка, і яшчэ асобна беларусы як асобы, як канкрэтныя чалавекі, прадстаўнікі і прадстаўніцы свайго народа, сваёй нацыі. Калі мы кажам пра Грузію, то ось у такіх прасакутнічках будуць цытаты натуральным чынам з інтэрв'ю, што людзі казалі. Вось у Грузіі мала разумеюць нешта пра Беларусь увогуле. Але калі ёсць нейкае разуменне, то яно вельмі адрозніваецца ад узросту рэспандэнтаў. У старэйшага пакалення абстрактна-стэрэатыпны вобраз, фактычна яшчэ савецкі, гэта сацыяльная дзяржава, працуючыя заводы, чысціня, парадачка, ўсё вось гэта тое, што мы любім. І ў пэўным сэнсе гэты вобраз падтрымліваецца і кіруючай партыяй, якая прарасійская. І што важна, ён працягнуты яшчэ з асабістага чалавечага досведа стасункаў, які быў яшчэ за савецкім часам. У моладзі, зразумела, якая больш ліберальная па сваіх поглядах, больш прасунутая ў інфармацыйных тэхналогіях і так далей. Веды ад беларускіх пратэстах і аб падставах тых пратэстаў яны значна больш распаўсюджаныя, роўна як і веды аб рэпрэсіях супраць грамадства. Простое спачуванне да Беларусі сярод моладзі значна больше. Калі мы кажам пра Польшчу, то у палякаў можна казаць больш
ось з тых краінаў, што мы апытвалі, найбольш лагоднае, так бы мовіць. І больш, ну, тое, што можна было б сказаць, адэкватнае разуменне працэсаў, што адбываюцца і адбыліся раней. Для палякаў Беларусь збольшага гэта краіна, захопленая дыктатурай, але незаміраная краіна, якая змагаецца, і грамадства, якое змагаецца. Тут важным чыннікам з'яўляецца тое, што палякі наўпрост бачуць, асабліва больш старэйшае пакаленне, бачуць гістарычныя паралелі паміж тым, што адбываецца ў Беларусі зараз, і сваёй салідарнасцю, і разумеюць, што гэта за цяжар і колькі часу, напрыклад, спатрэбілася палякам, каб, што называецца, вырашыць сітуацыю. Асобна, пэўна, варта адзначыць, што пасля пачатку ўварвання Расіі ва ўкраіну і агромністай хвалі украінскіх уцекачоў вельмі падвысіўся імідж, вобраз станоўчы беларускіх НДА, якія ў той час вельмі шмат і дапамагалі наўпрост, і, што больш важна, дзяліліся сваім досведам. Паказвалі, якія мадэлі, практыкі, механізмы можна выкарыстоўваць. Гэта даволі моцна уразіла нашых польскіх калег. Літва. Тут самая складаная сітуацыя. Як кажуць рэспандэнты, калі пачалася кампанія з ліцвінізмам, пачалася дынаміка, сталі баяцца беларусаў. Літоўцы малы народ, яны баяцца, што мы адберем Вільню. Ну, сапраўды, хоць па меркаванню рэспандэнтаў разганяюць тэму ліцвінізму, ну, літаральна лічаныя персоны, гэта тэма адгукнулася ў масавай свядомасці, але яна пакуль хутчэй на такім больш высокім прапагандысцкім узроўні. Рэспандэнты адзначаюць, што дэперсаналізаваны характар гэта мае, і на асабістых стасунках, на ўзроўні паўсядзённасці пакуль гэта не адбываецца. Між тым, відавочна, што новыя вось гэтыя падзеі, новыя хвалі, яны захінулі сабой вобраз і рэпрэсаванай Беларусі, і пратэснага беларускага грамадства. Аднак, яшчэ раз падкрэслю, што вось на ўзроўні асоб беларусы працягваюць карыстацца, гэта датычна ўсіх краін, дарэчы, беларусы працягваюць карыстацца рэпутацыяй працавітых, адказных, дысцыплінаваных людзей. Што можна казаць пра дынаміку? Тое, што сапраўды бачна і па маніторынгу медыа, што 2020 год фактычна зацёрты. Падзеі 22-го яго перакрыжавалі. Прычым і 22 год пачынае фактычна, ну, умоўна замыльвацца, пад уздзеяннем ужо далейшых падзей, далейшых рэчаў. У кожнай краіне гэта адбываецца па-свойму і мае свае наступствы. У Грузіі, напрыклад, вось гэта дынаміка, закон таго, што і да таго пра Беларусь ведалі, шчыра скажам, не шмат, яна і дынаміка такая невідавочна. Пасля невялікага эмацыйнага ўсплёску нацыянальны чыннік, ён фактычна знік. Правда, толькі калі ты не расеец, кажуць рэспандэнты. Зараз беларусы хутчэй у цені і расіян, і украінцаў, і стаўленне да беларусаў шмат у чым залежыць ад таго, як беларусы ставяцца да украінцаў з аднаго боку, з другога боку да расіян. Польшча. Тут таксама вобраз змяніўся не моцна. Кажуць рэспандэнты, збольшага як быў добры, хутчэй такім і застаўся. Але цікавасць, яна захоўваецца да Беларусі, ну, што называецца, шмат у чым па інерцыі, таму што вельмі шмат чаго адбываецца, пачынаючы ад пратэстаў, пасля Ryanair, міграцыйны крызіс, які час ад часу дае ўсплёскі і адбіваецца не толькі ў медыа, але і ўжо у дакументальных стужках. Таксама палякі адсочваюць, частка ведае пра рэпрэсіі супраць польскай меншасці ў Беларусі.
Ну і захоўваецца адасабленне беларускага грамадства ад лукашэнкаўскага рэжыму. Самая вялікая дынаміка, зразумела, у Літве праз той жа самы літвінізм, які замыліў і 20-й год, і 22-й. Як кажуць рэспандэнты, калі адразу мы былі героямі, потым ахвярамі, то яшчэ далей сталі суагрэсарамі, а зараз ужо проста цяжар, клопат і пагроза. Складнікі таксама зразумелыя, гэта маштаб беларускай міграцыі і вось гэты радыкальны ліцвінізм, які зараз разганяецца, тэма якога зараз разганяецца па сеціву. І ў гэтым сэнсе даволі дзіўна, што той же самы, напрыклад, міграцыйны крызіс на беларуска-літоўскай мяжы, ён фактычна не паўплываў на стаўленне да Беларусі. Ну, хаця, зразумела, зараз там амаль нулі ўжо даволі працяглы час. Яшчэ адзін складнік, які ускладняе літоўскі кейс, гэта фактычна гістарычны наратыў. Тая база, якая закладаецца яшчэ на школьным этапу жыцця, у якой Беларусі месца фактычна няма. Беларусь у такім радыкальным літоўскім гістарычным наратыве як краіна адсутнічае. Она незразумела, чаму ўзнікла крыху больш за 100 гадоў таму, і зараз незразумела, ці яна ёсць. Ці ёсць як Беларусь як краіна, беларусаў як нацыя. Не заўсёды гэта прагаворваецца, як кажуць некаторыя нашы рэспандэнты, але калі вось зразумець гэтую штуку, бачна, што шмат у каго з літоўцаў гэта, ну, умоўна кажучы, на бэкграўндзе ўспрымання Беларусі беларусаў. Праз падпарадкаванасць Расіі, праз русіфікацыю, як яны кажуць, страту нацыянальнай ідэнтычнасці. І ў гэтым сэнсе вельмі паказальна розніца ўспрыняцця беларусаў, Беларусі, беларускай сітуацыі паміж польскім бокам і літоўскім. Палякі параўноўваюць з эпохай салідарнасці, што вызывае спачуванне па разбітам з сістэмай. Літоўцы паралелі з саюдзісам, які фактычна існаваў у час салідарнасці, такіх паралелей не праводзяць. Яны кажуць выключна пра падзеі студзеня 91-го года, штурм тэлевежы. І простое для іх вось у іх міфалагізаваным такім наратыве, любы гістарычны наратыў міфалагізаваны, асабліва калі ён выходзіць у мас-медыа. У іх калі ў палякаў ёсць пэўная разуменне сітуацыі, блізкае нам, агульнае з намі разуменне сітуацыі, то літоўцы хутчэй высоўваюць прэтэнзіі адносна таго, што беларуская рэвалюцыя не перамагла за лічаныя дні. Зыходзячы з аналізаў адказаў рэспандэнта, можна меркаваць, што існуюць і выкарыстоўваюцца 3 асноўныя каналы фармавання вось тых вобразаў, якія мы маем у розных краінах. Першы і, пэўна, самы галоўны – гэта тренды ў лакальных інфрапрасторах. Там не столькі мы, як мы, а сколькі інфанагоды, якія маюць вагу, значэнне для тых краін, у якіх знаходзіцца беларуская дыяспара. Па-другое, это мінулы, у тым ліку сямейны досвед кантактаў чалавека з беларусамі. У гэтым сэнсе, напрыклад, вельмі вылучаецца польская сітуацыя, калі, як адзначаюць рэспандэнты, добрая частка палякаў, з якімі стасуюцца, кажуць: о, мяне ж там бабуля ці дзядуля былі з Беларусі, альбо шмат знаёмых з Беларусі, альбо я сам ездзіў у Беларусь. Ну, то бок такое адчуванне, што ледзь не палова Польшы звязана роднаснымі сувязямі з Беларусю. У літоўцаў гэтага няма, ну, зразумела, у грузінаў таксама. Хаця грузіны робяць акцэнт на свой досвед стасункаў з беларусамі, хай непрацяглымі, часам выпадковымі, але вось за савецкім часам, то бок нейкая памяць такая захоўваецца. Ну і, зразумела, мерапрыемствы беларускай дыяспары, розных яе суб'ектаў таксама уплываюць. Мясцовыя медыа, калі казаць за мясцовыя медыа, то тут
зноў жа прыклад Літвы, ён усё забівае, дзякуючы вось гэтаму разгонам пра ліцвінізм. У польскай медыяпрасторы, як кажуць некаторыя рэспандэнты, беларускае пытанне не вельмі паднятае. А калі казаць шырэй, то хутчэй вось такое згасанне, але яшчэ адчуваецца інерцыя мінулых інфармацыйных кампаній, у межах якіх, прынамсі, былі тлумачэнні перспектыўнасці беларускай міграцыі, якая тлумачылася як, умоўна кажучы, высокаякасная, то бок інтэлектуальная, працоўная, тыя, хто будуць плаціць падаткі. У Грузіі, з аднаго боку, беларускага пытання на парадку дня няма, з іншага боку, не столькі ў медыа, колькі вось у стасунках з уладамі адчуваецца прарасійскасць кіроўнай партыі, якая, прынамсі, вось на ўзроўню НДА, дзейнасці НДА, ну, як бы не забарона, але такія нейкія пэўныя захадныя па абмежаванню існуюць. Мінулы досвед я крыху закранаў. Ён стварае вось такі паўсядзённы вобраз беларуса, які як прадстаўнік свайго народа мае добрую рэпутацыю. І таму, калі бываюць нейкія, магчыма, непаразуменні, але звычайна гэта хутчэй нейтральнае ці нават пазітыўнае стаўленне з боку суразмоўцаў. У гэтым сэнсе, як сказаў адзін з рэспандэнтаў, нам важна не запляміць тую рэпутацыю, якую мы зараз маем, якую назапашвалі не толькі з 2020 года, але дзесяцігоддзямі да таго. Розныя імпрэзы і акцыі як канал фарміравання вобразу і дыяспоры беларусаў, зразумела, ёсць, ён працуе. Звычайна, калі раней даволі моцная была супраца з мясцовымі медыа, зараз, на жаль, гэтая практыка хутчэй вельмі нізкая, так бы мовіць. Вулічныя акцыі працягваюцца, збольшага яны тычацца падтрымкі ўкраіны, антываенны характар, альбо акцыі салідарнасці з нашымі палітвязнямі, альбо ахвярамі беларускага рэжыму. Тут інфармацыйны складнік аб тым, што адбываецца ў Беларусі, прысутнічае і даносіцца да жыхароў тых краін, дзе беларуская дыяспора знаходіцца. Ну і стацыянарныя імпрэзы, якія больш-менш рэгулярна праводзяцца і маюць такі адукацыйна-культурніцкі характар в памяшканнях пад адкрытым небам значна радзей. Ну, хаця зараз уже, я думаю, надвор'е будзе дазваляць. І, ну, як бы тут аўдыторыя ўжо крыху меней, яна пераважна складаецца з мясцовых калег-актывістаў і мясцовай інтэлігенцыі. Супраца з уладамі у розных краінах сітуацыя вельмі розная, і дыяспора хутчэй збольшага пакідае гэты напрамак для наших палітычных суб'ектаў, дэмакратычных сілаў. Выключэнне складае Грузія. Праз адсутнасць у гэтай краіне якога-небудзь прадстаўніцтва беларускага палітычнага блока менавіта актывісты дыяспаральных суполак лабіруюць там свае інтарэсы, адвакатуюць, і час ад часу гэта даволі эфектыўна, і гэта вельмі карысны такі досвед, які мае беларуская дыяспара ў Грузіі. Адносна міждыяспаральных кантактаў мы вырашылі, што гэта таксама такая перспектыўная тэма, якую, на жаль, пакуль ніхто не закранаў. Перш за ўсё маюцца на ўвазе стасункі паміж новымі дыяспорамі, якія нарадзіліся пасля 21-22 года. Гэта хваля міграцыі украінцаў і хваля эміграцыі расіян, якія не згодныя з тым, што зараз робіць рэжым Пуціна. Высветлілася, што гэтыя кантакты хутчэй мінімальныя. І тое, калі яны ёсць, то амаль выключна дзякуючы міжасабовым кантактам, а не транссектаральнаму арганізацыйнаму ўзаемадзеянню. Прычыны, у прынцыпе, зразумела. У выпадку з украінскімі арганізацыямі
беларусы адзначаюць амаль аўтаматычную рэакцыю недаверу і засцярогі з іх боку. Аўтаматычная і амаль непрабіваемая. Каб пераадолець такое стаўленне, трэба шмат высілкаў, шмат часу, шмат рэсурсаў, і толькі вынікі нейкія атрымоўваюцца хутчэй на міжасабовым узроўні. Такіх трывалых, працяглых, маштабных прыкладаў супрацоўніцтва з украінскімі дыяспорамі вельмі мала. Яны хутчэй выключэнні. Калі казаць пра стасункі з расійскай дыяспорай, з расійскай эміграцыяй новай, то там ужо складана працаваць нам, таму што нават ліберальна арыентаваныя супраць вайны, супраць Пуціна і так далей расіяне, як кажуць рэспандэнты, іхнюю імперскасць проста немагчыма неяк перабіць. З аднаго боку, яна непазбыўная для добрай часткі расіян, з другога боку, і для нас яна непрымальная. Калі рэзюмаваць крыху, якія мы маем праблемы? Вось з пункту гледжання фарміравання вобразаў, пазітыўных вобразаў беларускага грамадства, беларускай дыяспоры. Па-першае, тыя захады, якія зараз робяцца ў гэтым напрамку, яны робяцца хутчэй ініцыятыўна і спантанна. Стратэгічнага плана ці нейкага ўзгаднення з іншымі суб'ектамі, суполкамі, арганізацыямі, на жаль, няма. Да таго ж, насамрэч, беларуская дыяспора даволі фрагментарызавана. Невялікая колькасць сувязяў і праектаў паміж суполкамі нават у межах адной краіны. Ужо не кажучы пра розныя сектары і сферы беларускай грамадскай супольнасці. Агульная сістэма ці хоць схема па інфармацыйнай працы як дыаспоры ў прыватнасці, так і дэмакратычных сілах агулам адсутнічае, на жаль. Плюс тое, што мы робім, звычайна фіксуецца пераважна на балюча негатыўных складніках. Людзі адзначаюць, што крытычна не хапае складнікаў пазітыўнага характару. І плюс трэба разумець, што беларускія арганізацыі, дыяспоры збольшага засяроджаны на сваіх пытаннях і дыяспаральных праблемах. У прынцыпу, гэта зразумела. Мы займаемся зараз выжываннем. Але, пэўна, ёсць сэнс часам падумаць пра перспектыву. Што можна парэкамендаваць, як нам падаецца? Нашы інфармацыйныя захады звычайна глобалізаваныя і накіраваныя значна шырэй, чым на адну канкрэтную тэрыторыю. Яны звычайна англамоўныя. Па-за ўвагай застаецца і мясцовы кантэкст, і, што важна, мясцовая мова. Фактар значнасці мясцовай мовы для таго асяроддзя, у якім мы жывем, мы недаацэньваем насамрэч. Прынамсі, так кажуць нашы рэспандэнты. Плюс пытанне беларускай мовы. Мы яго таксама недаацэньваем. Таму што пры ўсім нібы касмапалітызме ліберальна-дэмакратычных каштоўнасцяў ні англійская мова, ні тым больш расійская не будуць спрыяць павазе да беларусаў як да нацыі і да грамадства. Асабліва на былых постсавецкіх прасторах. І зноў жа, гэта вельмі моцна тычыцца вось тых краін, пра якія мы кажам, перш за ўсё тычыцца хутчэй Літвы. Што мы прапаноўваем? Взялі на сябе смеласць зрабіць такі блок. Па-першае, трэба ўзмацняць сувязі паміж асноўнымі суб'ектамі дыаспоры. Палітычныя дзеячы, НК, лакальныя суполкі. І, вельмі важна, паміж сектарамі, тыя ж самыя гарызантальныя сувязі. Выпрацаваць трэба, калі не агульны наратыў, то хаця б асноўныя тэзісы для супольнага прасоўвання. Кшталту 7 тэзісаў аб тым, што за 5-10 хвілін можна і трэба распавесці суразмоўцу пра Беларусь і беларусаў. Арыентавацца ўсё ж такі на лакальныя супольнасці. Зразумела, што трэба думаць глобальна, але рабіць трэба лакальна. Арыентавацца на супольнасці тых краін, дзе мы ёсць, з іх мовай, гісторыяй, палітычнай сітуацыяй. Класічны варыянт, які таксама недапрацоўваецца, это мець пул экспертаў з розных сфер, якія пры нагодзе могуць каментаваць звязаныя з Беларусю падзеі на мясцовых медыа
і на мясцовых мовах. Мясцовыя мовы — гэта вельмі важна. І нетрадыцыйныя шляхі трэба шукаць. Напрыклад, экспертам, якія выкладаюць, ці могуць неяк лекцыі нейкія чытаць, заўсёды па магчымасці уводзіць беларускі досвед у навучальныя ці экспертныя матэрыялы. Як гэта б не набіла аскоміну, але выкарыстоўваць больш мясцовыя і беларускую мову у сваёй паўсядзённай камунікацыі. Дзякуй за ўвагу. Я думаю, мы можам перайсці да блоку пытанняў, калі яны ёсць. Так, дзякуй вялікі, Леся, дзякуй, Геннадзь. Па-першае, вельмі змястоўная праца і таксама асобная падзяка за тое, што не толькі абазначаны праблемы, а таксама вы і даеце прапановы. І акурат у нас ёсць час, каб адказаць на пытанні, якія ўжо ёсць. І вось, паколькі, Геннадзь, якраз вам наўздагон, пытанне ад Вольгі ў чаце ў Зуме. Наколькі устойлівым могуць быць наратывы літвінізму і беларусы-ворагі ў Літве? За апошні месяц гэтыя тэмы раптоўна цалкам зніклі з інфармацыйнай прасторы. І з чым, на вашу думку, гэта можа быць звязана? Ну, калі зараз гэтыя тэмы зніклі, я магу толькі пляскаць у далонькі, таму што, мне падаецца, гэта была даволі штучная такая інфанагода. Я не палез глядзець, на што спасылаюцца у такога кшталту публікацыях. Фактычна, там адна-дзве спасылкі на нейкія артыкулы ці публікацыі пачатку 10-х гадоў. І ўсё. То бок зразумела, што гэта такая была пэўная інтэрвенцыя. Адзінае, што не да канца зразумела, з чыіх рук. Альбо гэта ўнутрыпалітычныя літоўскія разборкі, падрыхтоўка да чарговага электаральнага цыклу, альбо гэта ад іншых суб'ектаў, для якіх і беларусы, і літоўцы, і ўсё дэмакратычнае грамадства з'яўляецца ворагам. Ну, трэба сказаць, што пэўны такі плён, на жаль, вось гэтая інфармацыйна-прапагандысцкая аперацыя ўсё ж такі прынесла. Хочацца верыць, што наступствы даволі хутка сыйдуць. Дзякуй, Геннадзь. У нас ёсць таксама пытанне ў чаце са стрыму ў Ютубе, я яго агучу. Дзякуй вялікі за прэзентацыю. Адкажыце, калі ласка, ці ёсць нейкія значныя рэгіянальныя адрозненні вобразаў беларусаў? Нейкія рэгіянальныя адрозненні. Я так разумею, што, магчыма, гэта пра краіны таксама. Ну, на жаль, так падрабязна мы сказаць не можам, калі абапірацца на дадзеныя менавіта гэтых даследаванняў, але калі глядзець на дадзеныя колькасных даследаванняў, іх не шмат, крыху іх ёсць. Калі абапірацца на меркаванне экспертаў, то можна сказаць, што рэгіянальныя будуць, але яны будуць тычыцца хутчэй не геаграфіі, груба кажучы, ўсходу, захаду ці там поўначы, поўдня, а хутчэй буйнасці гарадоў. Таму што звычайна беларусы ўсё ж такі ў вялікіх гарадах намагаюцца сяліцца, і хутчэй за ўсё там будуць у буйных гарадах, да іх будуць ставіцца лепей праз досвед стасункаў з імі. А калі мы бярэм сельскую мясцовасць альбо маленькія гарады, дзе беларусаў няма, дзе іх ведаюць амаль выключна праз медыа, там, на жаль, сапраўды, асабліва калі мы кажам пра Літву, вось там стаўленне будзе вельмі моцна залежыць ад інфармацыйных кампаній, якія адбываюцца, праходзяць, і ад тых кідаў, якія ёсць альбо няма. Вось толькі так могу адказаць. Я магу дадаць таксама, што калі паглядзець на вынікі нашага маніторынга,
то я падчас усёй прэзентацыі казала пра некаторыя трэнды, якія звязаныя з тым, як розныя аспекты, на якія мы глядзелі, напрыклад, хто называе Лукашэнку прэзідэнтам, хто называе дыктатарам, хто называе беларусаў агрэсарамі ці ахвярамі. Гэтыя рэчы таксама можна больш падрабязна паглядзець у поўным тэксце даследавання, але агулам, канешне, рэгіянальная розніца ёсць. Я думаю, што тут для добрага аналізу, канешне, трэба спалучаць і у вельмі маштабным даследаванні глядзець на таксама тое, як самі журналісты фармуюць гэты вобраз. У мінулым маніторынгу мы рабілі інтэрв'ю з журналістамі замежнымі, менавіта з гэтых выданняў, з якімі мы працуем у маніторынгу. І вось у мінулым годзе яны адзначалі, што вельмі часта тая рэгіянальная розніца, якую мы можам бачыць, тлумачыцца наўпрост рэдакцыйнай палітыкай. Тлумачыцца палітыкай канкрэтнага медыа альбо залежнасцю гэтага медыа ад таго, яно больш правае, больш левае, хто яго падтрымлівае, якая глыбіня пакрыцця гэтага рэгіёна ці канкрэтна Беларусі. Таксама гэта залежыць ад таго, наколькі блізка знаходзіцца краіна да Беларусі. Мы бачым гэта па колькасці артыкулаў, то бок тут, я думаю, відавочна, што артыкулы, якія публікуюцца ў польскіх ці, напрыклад, украінскім выданні, якія мы глядзелі, іх нашмат больш, чым у буйных замежных ці заходніх выданнях. То бок, напрыклад, французскія выданні нашмат менш пішуць пра Беларусь. Адпаведна, сыходзячы з гэтага, і пакрыццё глыбіня тэмы таксама будзе крышачку больш агульнае. Але это выключна тое, што мы можам сказаць вось на выніках маніторынгу. Я думаю, калі займацца гэтым менавіта вывучэннем гэтага пытання прадметна, то можна знайсці і канкрэтна адказы на пытанне, з якіх складнікаў гэтая розніца складаецца. Дзякуй, калегі. І вось акурат у нас ёсць наступнае пытанне у чаце. Агучу яго. Пытанне па выбарцы медыа ва ўкраіне. Аналізаваўся так званы белы спіс медыа ці таксама разглядаліся вялікія тэлеграм-паблікі? У нас быў у выбарцы Унян. То бок Унян гэта вельмі складаная такая схема. Мы доўга думалі, ці ўключаць у класічнае разуменне медыа Унян, бо ўсё ж такі большасць ведаюць Унян як тэлеграм-паблік, аднак у Уняна таксама ёсць сайт, і менавіта з сайтам мы працавалі. То бок мы не працавалі з тэлеграм-каналамі, мы працавалі з сайтам. І мы вырашылі гэта ўключыць як дадатковую, скажем, крыніцу для разумення таго, увогуле, якая сітуацыя можа заўважацца в украінскіх выданнях. Мы раней аналізавалі таксама грамадскія і глядзелі на тое, якім чынам асвятляецца Беларусь там. Насамрэч можна сказаць, што ва украінскіх медыа даволі падобная карціна Беларусі. Калі мы, напрыклад, у Польшчы паміж выданнямі, які мы бралі, мы бачым розніцу, мы бачым, як па-рознаму асвятляецца краіна, якія пытанні ў першую чаргу падымацца, то у выпадку Украіны гэта даволі такая аб'яднаная, ці, скажем, сінхранізаваная карцінка краіны і вобразу беларусаў, і вобразу рэжыму таксама. Там падрабязней можна, зноў ж такі, у самім даследаванні, там таблічка ёсць, можна паглядзець, што мы туды ўключалі. Так, а я нагадаю, што ў чаце ўжо ёсць спасылкі на поўныя версіі даследавання. Там будзе 2 спасылкі, і таксама гэта ёсць на англійскай мове. У YouTube-канале таксама хутка мадэратары дададуць гэтыя спасылкі. І вось у нас яшчэ адно пытанне ў чаце. Маніторынг быў толькі па пішучым медыа ці тэлебачання і іншыя відэафарматы таксама аналізаваліся? Толькі тэкставыя, толькі тое, што можна аднесці да медыа, толькі тыя выданні, якія маюць сайты. Важна, напэўна, сказаць, што мы таксама набывалі платную падпіску на тыя выданні, якія недасяжныя праз Paywall. Таму мы маглі цалкам паглядзець на ўсю выбарку артыкулаў пра Беларусь.
Відэа не аналізавалі. Я думаю, што гэта вельмі вялікая амбіцыйная задача на будучыню. Аднак, зноў ж такі, мы тут фокусуемся на пакуль што чалавечым аналізе, таму я думаю, што калі б мы аналізавалі відэо, напэўна, трэба было ўжо б, скажем, пачынаць працу сёння пасля акурат гэтай прэзентацыі. Аднак я думаю, што это вельмі добрая ідэя, што вельмі важна звяртаць увагу, канешне ж, на тэлебачанне, канешне, на таксама іншыя формы, скажем, непрафесійнага контент-прадакшана, глядзець на тое, як індывідуальныя актывісты, лідары думкі асвятляюць Беларусь, бо гэта таксама з'яўляецца часткай такога публічнага фармавання вобразу краіны ў іншых краінах. Аднак задача амбіцыйная можа быць на будучыню. Дзякуй. Маю надзею, што ўсё ж такі амбіцыйная гэта ідэя, яна знойдзе магчымасць для рэалізацыі, бо гэта таксама важная тэма. І у нас яшчэ ёсць пытанне ў чаце. Дарэчы, вялікі дзякуй за вашу актыўнасць. І вось пытанне наступнае. Ці ўспрымаюць замежныя медыа Святлану Ціхановскую як паўнавартаснага і зрэлага палітыка, здольнага на штосьці ўплываць? Ну, давайте я адкажу дыпламатычна. У нас там быў слайд, на якім мы казалі, як Святлану Ціхановскую называюць медыа, і мы бачым, што ўсё ж такі большасць называюць яе палітыкам, аднак палітыкам у сэнсе палітыкам у выгнанні, палітыкам ці лідарам апазіцыйных сілаў. Часцей за ўсё, дарэчы, гэта менавіта фармулёўка выкарыстоўваецца, не дэмакратычныя сілы, а апазіцыйныя сілы. І, канешне, часта вельмі ўзгадваецца і тое, што зараз уплыў на сітуацыю ў краіне даволі абмежаваны. Але калі казаць канкрэтна пра спрабаваць адказаць на канкрэтна гэтую фармулёўку, то мы не аналізавалі это ў такім ключы, то бок мы глядзелі менавіта на ўзгадкі, у якой ролі. Аднак я думаю, што калі спрабаваць неяк аперацыяналізаваць зрэлы, незрэлы палітык, з чаго гэта складаецца, і больш прадметна менавіта гэтае пытанне прааналізаваць, то можа быць і сітуацыя насамрэч будзе такая, што Ціхановскую ўсе лічаць абсалютна дзеючай паўнавартаснай прэзідэнткай. Таму тут зноў ж такі пытанне таго, што мы аналізавалі. Гэты аспект мы не глядзелі прадметна, аднак вось з якаснай часткі магу такі каментар даць, што збольшага палітык, аднак палітык без улады. Зразумела. Дзякуй, вялікі Леся. Геннадзь, магчыма, у вас ёсць нейкія каментары? Калі не, не, окей. Леся, ці ёсць у нас літаральна яшчэ трошачкі часу, бо вось так. Мне падаецца, гэта таксама было б добра агучыць, як беларускія СМІ у выгнанні і ўкраіны уплываюць і могуць уплываць на вобраз Беларусі. І ці існуюць кірункі працы дзеля большага ўплыву дыаспары і беларускіх медыа на вобраз беларусы у замежнікаў. Магчыма, гэта такое трошкі філасофскае пытанне, канешне, няма гэта ў вашым даследаванні, але, магчыма, можаце падзяліцца сваімі думкамі, ідэямі, прапановамі. Давайте я пачну коротка. Мне падаецца, што, канешне, беларускія незалежныя СМІ у першую чаргу бачаць сваю аўдыторыю беларусаў у краіне з нядаўнага часу, таксама беларусаў у замежжа. Таму давайте не забываць пра саму мэту існавання беларускіх незалежных выданняў. Ёсць журналісты, якія кажуць пра падзеі ў розных рэгіёнах, у розных краінах, і будучы пры гэтым журналістамі краіны, вось, напрыклад, польскія журналісты, могуць пісаць пра Беларусь, аднак усё ж такі для іх павестка галоўная гэта Польшча. Я думаю, што беларускім медыа, канешне, цалкам не варта, это проста немагчыма пераключацца на аўдыторыю іншых краінаў. Аднак, калі казаць пра нейкія ўскосныя дзеянні, вядома, тут магчымы нейкія кааперацыі з журналістамі іншых краінаў. Тут магчымы, напрыклад, фріланс напісання артыкулаў пра Беларусь для замежных выданняў раз-пораз, каб беларускія журналісты таксама гэтым займаліся. Тут магчымы розныя абмены, трэнінгі і іншыя падзеі, у якіх беларускія журналісты ўскосна могуць уплываць на павышэнне інтарэсу замежных журналістаў да нашага рэгіёну. Ну і, канешне,
Я думаю, што калі казаць яшчэ раз пра дыяспору, то што Геннадзь падкрэсліваў тое, што ў нас таксама было ў першым выпуску маніторынга, калі мы рабілі інтэрв'ю з актывістамі і палітыкамі, якія працуюць з фармаваннем вобраза. Важна зразумець, што нягледзячы на ўсё тое, што мы сёння пачулі і што можа падавацца негатыўным, важна адзначыць яшчэ раз, што за апошнія годы з гэтай вось апошняй хвалі эміграцыі беларусы замежжа выбудавалі вельмі добрыя устойлівыя сувязі з тымі, хто можа пэўным чынам уплываць на асвятленне Беларусі. Гэта часткова журналісты, і тут агентамі такімі сувязі з'яўляюцца і прадстаўнікі беларускай дыяспоры, і актывісты. Гэта таксама мясцовыя палітыкі, праз якіх лабіраваліся розныя рашэнні, і такіх рашэнняў дастаткова, скажем, удалых рашэнняў было даволі шмат на мясцовым узроўні, як перайменаванне вуліц, напрыклад, у Беластоку і падобныя рэчы. Гэта ўсё з'яўляецца таксама важнай актыўнасцю дыяспары, і журналісты, я думаю, у нашым свеце, дзе мы лічым інфармацыю ўвогуле, інфармацыйнае спажыванне вельмі важнай часткай кожнадзённага жыцця і крыніцай таксама фармавання вобразу пра іншыя краіны, вельмі важна, каб і дыяспары, і палітыкі працягвалі, нягледзячы на складанасці гэтага працэсу, звязвацца з журналістамі краінаў, у якіх яны пражываюць. Калі дазволіце, я дадам, хоць час у нас ужо амаль выцек. Мы вызначалі ў канцы прэзентацыі сярод прапаноў вось гэту ідэю, яна не новая, але я прагаварю яшчэ раз, да стварэння пула экспертаў, як мага больш шырокага, і з тых людзей, якія могуць размаўляць на мясцовых мовах. Ніхто лепей за беларускіх журналістаў не зможа гэты пул не апісаць, з аднаго боку, з другога не прасунуць яго у медыа тых краін, дзе мы знаходзімся. Дзякуй. Вялікая падзяка, Геннадзь, Леся, вам за працу, за прэзентацыю. Да, так, на жаль, час прэзентацыі у нас скончыўся. Мы вымушаны яе заканчваць, але ў нас яшчэ ёсць пытанні. Ну, будзем спадзявацца, што магчыма, на наступных прэзентацыях будзе яшчэ пра што паразмаўляць і на што адказаць. Яшчэ раз вялікі дзякуй усім за то, што глядзелі нас, за тое, што задавалі пытанні. Дзякуй вялікі. Запіс прэзентацыі будзе даступны на YouTube-канале Цэнтра новых ідэй. Ну, а мы застаемся на сувязі і будзем спадзявацца, што наступным разам вернемся да вас з лепшымі вынікамі і з яшчэ больш цікавымі яскравымі прапановамі. Дзякуй вялікі. Леся, Геннадзь, вам асобная падзяка.